Польшча адкрые мяжу з Беларусю, калі Кітай дапаможа спыніць правакацыі з беларускага боку. Так заявіў кіраўнік польскага МЗС Радослаў Сікорскі ў соцсетцы X і на польскім тэлебачанні. У пытанні беларускай мяжы мы застаёмся непахіснымі. Калі Кітай дапаможа нам, як калісьці ўжо рабіў, спыніць беларускія правакацыі, то мяжа будзе адкрытая. 12 верасня Польшча закрыла рэшту памежных пераходаў з нашай краінай, спаслаўшыся на небяспеку ад вучэння ў захад 2025. Прыпынены не толькі пасажырскі рух, але і чыгуначны транзіт грузаў маршрутам Кітай-Еўразвяз. На мінулым тыдні міністр Радослаў Сікорскі і кіраўнік замежнапалітычнага ведомства Кітаю Ван Ї правялі перамовы з гэтай нагоды. Польскі бок звярнуў увагу на неабходнасць спынення гібрыдных атак на мяжы, інспіраваных рэжымам Лукашэнкі. На дадатак Варшава заклікае да вызвалення з турма ў Беларусі журналіста і дзеяча польскай меншасці ў Беларусі Анджэя Пачобута, а таксама манаха-кармеліта Гжэгаша Гавела, якога вінавацяць у нібыта шпіянажы.